Вітаю усіх, хто до... Вітаю усіх, хто долучився до нашого YouTube-каналу. У нашому ефірі чергова передача «Право супраць бясправ'я», яку веду я, журналіст Уладзімір Лапцевіч. Сёння ў нашай краіне так склалася сітуацыя, што пераслед іншадумцаў набірае ўсё большую моц. Гэта тычыцца і сферы не толькі прамысловасці, адукацыі, але і сферы культуры. Ні для каго не навіна, што напрыканцы мінулага года сваю пасаду страціў дырэктар Магілёўскага драмтэатра Андрэй Новікаў за тое, што ён адмовіўся караць тых сваіх супрацоўнікаў, якія публічна выразілі сваю пазіцыю. Яны выходзілі на мірныя акцыі, яны потым былі арыштаваныя, аштрафаваныя і цярпелі такі пераслед. Акрамя таго, за апошні час з Магілёў хімвалакна былі звольненыя тыя супрацоўнікі, якія не адзін дзесятак гадоў аддалі гэтаму прадпрыемству. За гэты час пасаду сваю, прычым кіраўнічую, страцілі і музейшчыкі. Два браты – Александр Балбераў і Яўген Балбераў. Александр Балбераў працаваў замдырэктара абласнога мастацкага музея імя Масленікава. Ён быў незгодны з тым гвалтам, які прымянялі да мірных пратэстоўцаў беларускія сілавікі, і быў вымушаны пайсці з музея. Яго да гэтага прымусіла кіраўніцтва данай установы. У знак нязгоды з звальненнем брата ягоны брат Яўген, які быў намеснікам дырэктара музея гісторыі Магілёва, таксама падаў заяву аб звальненні. Ад 6 студзеня мы ведаем, што не будзе працягнуты кантракт з дырэктарам музея гісторыі Магілёва Алексеем Батюковым. Сёння ў нашай студыі сам Алексей Батюков і магілёўскі праваабаронца Барыс Бухель. Здравствуйте. Гаворка пойдзе не толькі пра выпадак з Алексеем Батюком, а ў прынцыпе пра працоўны кантракт як зброю, як інструмент для падаўлення іншадумства, для палітычнага пераследу. Я хочу адзначыць, што самым галоўным штуршком да гэтай перадачы сённяшняй стала петыцыя, якую змясціў на інтэрнэт-платформе Change.org Яўген Балбераў, то бок былы намеснік Алексея Батюкова. У ёй, у гэтай петыцыі, якая адрасавана Магілёўскаму гарвыканкаму, і, дарэчы, на сённяшні дзень сабрана за тыдзень літаральна каля 1300 подпісаў, ёсць словы: спыніць ціск на Алексея Батюкова, працягнуць з ім працоўны кантракт на пасадзе дырэктара музея, а таксама спыніць пераслед работнікаў культуры і ціск на грамадзянскую супольнасць. Такія патрабаванні вылучае Яўген Балбераў, а таксама тыя каля 1300 на дадзены момант чалавек, якія падпісалі данную петыцыю. Хачу адзначыць, што я таксама падпісаў гэтую петыцыю, бо лічу абсалютна несправядлівым стаўлення магілёўскага гарвыканкама і іншых магілёўскіх чыноўнікаў, не толькі гарвыканкамаўскіх, да людзей, якія засведчылі сваю адданасць працы, сваю адданасць Магілёву, сваю адданасць нашай радзіме. Але крыху аб гэтым пагаворым пазней, аб працоўных якасцях і так далей. Мне б хацелася задаць вам, Алексей, першае пытанне. Можа быць так стацца, ўсё ж такі, сёння у нас першы дзень старога, так скажем, новага года, да, 14 число, і гарвыканкам перадумае, і гарвыканкам зразумее, што ён, магчыма, паступіў не так, як
трэба. Якія планы на 2001 год вы бы сабе акрэслілі? 21 год. Не ведаю. Не, ну, будем спадзявацца на лепшае. Зненацку, так. Ну, конечно, у меня працоўных планаў і творчых планаў было дастаткова, і яны пастаянна прысутнічаюць, яны у такой чарзе, такой, знаете, вот это надо зрабіць, чарга пастаянна папаўняецца, часам штосьці не атрымліваецца. Ну, планаў-то шмат, калі канкрэтызаваць, то я, канешне, меркаваў зрабіць, ну, пры нармальнай абстаноўцы эпідэміялагічнай, зрабіць хорошую ноч музеяў, которая, ну, некім чынам перайначыла б, заново бы перадала дух, атмасферу музейнага форуму, на котором нам, за удзел у котором нам далі 3-е месца за прадстаўленне ў экспазіцыі. Гэта высокая ўзнагарода, там былі прадстаўлены амаль што ўсе музеі Беларусі, усяго толькі 3 месцы першых, вот мы былі ў тройцы лідараў, бронзавы медаль такі атрымалі. У нас была інтэрактыўная пляцоўка з частаваннем людзей, з гульнямі. Мы, значит, там такі хорошы такі плотны інтэрактыў зрабілі і меркавалі яго потым ретранслировать, перавесці на ратушу, на аб'ёмы ратушы. У нас уся ратуша іграла бы гэтым інтэрактывам. Вось, ну, такое яшчэ ў 2020 годзе павінны былі правесці, але зноў наш адмянілі наш музей. Вось, это такі быў план творчы нумар 1. Там план творчы нумар 2, гэта мы меркавалі зрабіць выставу, прысвечаную, вузка накіравана вуліцы Ленінскай. У розных творчых, у розных гістарычных формах існавання, з прадметным шэрагам, з выявамі, з расповедамі, з жывой нейкай прысутнасцю людзей у гэтай вуліцы, там, напрыклад, тут там 20-е гады альбо там у пасляваенныя гады. Магчыма, нават з нейкімі таксама яшчэ падзеямі на самой рэальнай вуліцы. Вось такія творчыя планы. Ну, нам наш супрацоўнік Геннадий Васильевич Головчик, который з'яўляецца гадзіннікавым майстрам па пасадзе, але паводле свайго духу ён такі музейшчык, вельмі інтэлектуальны, вельмі такі творчы, крэатыўны чалавек, выходзіць за межы сваёй пасады, на шчасце. Вось у яго была такая ідэя, которую бы абавязкова мы б рабілі, выконвалі б яе і імкнуліся б выканаць. Ён заўважыў, што есть такое месца на вуліцы Ленінскай, ну, тоже незалежна ад папярэдняй тэмы, незалежна ад выставы, а просто он заўважыў, што есть такое месца, которое на вуліцы Ленінскай, каля, значит, інстытута Кулешова, універсітэта, прабачце, Кулешова, в раёне уваходнай групы зафіксавана на фотаздымку часоў 41 года, часоў, значит, заваявання Магілёва немцамі. Там на фотаздымку есть конкретное месца, адзначанае, ну, лёгка пазнавальнае, дзе ляжыць цела спаленага чырвонаармейца, спаленага савецкага салдата. У яго была прапанова, вось, у рэальнасці гэты вобраз гэтага чалавека, там можа прыдапаць фотаздымка, альбо некая інсталяцыя, ці некая там работа на плітцы там выкласці, але вярнуць гэты кадр, гэтую выяву у актуальную прастору гарадскую. Мы абмеркавалі, што гэта было бы цудоўна, это была б больш кранальная і больш пазнавальная гісторыя пра вайну, чым безліч помнікаў і назваў, которые... І жах вайны, вось тут так. Бы, канешне, ён бы так яскрава паказваў, што адбывалася не толькі там гэтае пампезнае наше мерапрыемства, так, так. А вось менавіта кроў, бруд вайны, гэта больш, напэўна, ўражвае. Яшчэ шмат ідэй. Я разумею. Ну, канешне, хацелася б, каб гэтыя планы здзейсніліся, хоць яны пад вялікім пытаннем. За гады вашай працы, а ваша праца, ну, я паглядзеў у параўнанні з вашымі папярэднікамі. Толькі я прашу прабачэння, не параўноўвайце, знаеце, так, той менш рабіў, той больш. Я просто абсолютно розныя умовы, абсолютно розныя. Ну, тым не менш, вы прапрацавалі прыкладна столькі ж, колькі і першы дырэктар музея Ігор Пушкін, таксама выбітны наш гісторык, стваральнік музея. Дарэчы, яму вялікі дзякуй за яго плённую працу. Ось,
чым вы ганарыцеся? Ну, я не буду казаць пра статут Вялікага княства літоўскага, якое, ну, гэта просто цяпер просто ваша, так скажем, візітная картка. Вось, нават не гэта, ну, не магу лічыць гэта сваёй візітнай карткай, потому што гэта было зроблена такой колькасцю людзей, ну, і, адпаведна, моих паплечнікі, Андрэй Радкоў, Зміцер Яцкевіч, з якім у нас утварылася такое своеасаблівае братства, з якім мы працавалі вельмі доўгі час. Я хочу, каб вы зразумелі, я ні ў якім сэнсе не прыніжаю тыя намаганні і тую ролю тых людзей, якія і дапамагалі, і самі, можа, у нечым верхаводзілі, так скажем. Добра, я адкажу на ваши пытанні. Вось, акрамя статута ВКЛ, які ўдалося вярнуць, чым вы ганарыцеся за гады сваёй працы, якую вы вялі з 2011 года? Ну, акрамя статута, ну, ёсць такія пазіцыі ў розных сферах. Ну, как працягваць шэраг прадметаў, которые былі набытыя, то я вельмі ганаруся, што удалося ў горад Магілёў вярнуць адзіны экземпляр выдання Спірыдона Собаля, зробленага яго ўласнымі рукамі. Магчыма, што гэта выданне было нават зроблена і падрыхтавана, там выдадзена ў Буйнічах. Такая ёсць версія, там месца выдання вар'іруецца, ці то Куцейна, ці то Буйнічы ў навуковай літаратуры. Я гэтаму ганарусь, я быў такі ж самы шчаслівы, як і пры вяртанні статута. Потому что, ну, это самый наш вот культурный герой, которого мы часам, ну, так, улічваем, але не разумеем яго маштабу. Это практычна самы маштабны наш культурны герой. Потым мне вельмі шчасціць, што атрымалася зрабіць вот эту просто, ну, неверагодную эпапею з пошукам. 7 гадоў заняла цалкам от і до гэтай эпапеі. Ну, там не роўна календарных 7, ну, амаль што. Эпопея по пошуку, набыццю рыцарскага мяча, который належаў, ну, который уваходзіць у склад даспеха, который належаў рыцару, які загінуў у Мсціславе. Ну, хутчэй за ўсё, у 1501 годзе ёсць ужо пытанне. Вось. І акрамя, ну, набыццяў іншых, конечно, было таксама вельмі шмат. І калі зараз паглядзець, то вот кожны прадмет мае нейкую сваю спецыфічную такую рысу, такую спецыфічную некую адметнасць, хоць, можа, не вельмі дарагі, але вельмі такі дарагі сэрцу, што называецца. І па музейных характарыстыках, па каштоўнасці навуковай і гістарычнай, ён таксама можа шмат дадаваць нам. Але, акрамя, уласна кажучы, вот шэрагу такіх набыткаў, которые, ну, навідавоку, которые прыцягваюць увагу, любят люди, вот именно такая вот дзейнасць по пошуках таких вот интриги, да, такие, знаете, прыгоды, да. Але ёсць работы, которые просто, ну, у тени, але таксама ганарышся. Напрыклад, вот мой асабісты мой гонар, это ў тым, што заключаецца ў тым, што я, як мне здаецца, як я спадзяюся, здолеў аб'яднаць вакол ідэі, ну, музейнай дзейнасці, вакол канкрэтна нашай музейнай супольнасці, нашага музея, адмыслоўцаў, аматараў гісторыі і культуры, которые самі імкнуліся нам дапамагаць, самі імкнуліся стаць часткай нашага калектыва, такой пазаштатнай часткай, і іх дзейнасць потым разгарнулася просто неверагодна, просто шырока. Это ў першую чаргу я назову, конечно, Олега Давіда Лісоўскага. Я назову, конечно, такого нашего спонсора мецената, як Валерий Миколаевич Казаков, который вот, ну, побачыў нас, поверыў у нас, і он постоянно нам дапамагаў. Постоянно вот можна было звярнуцца, нават не разважаючы за дапамогай, ён аказваў такую дапамогу нам, ну, як гораду, як свайму, як музею. Шмат людей можно таких назвать. Это люди, которые дапамагалі, працавалі ў галіне, там, напрыклад, падрыхтоўкі навуковай канференцыі. Вот Игорь Александрович Пушкин, он нам постоянно все конференции, которые мы провели за час моего директорства, он проводил с нами сумесна. Мы з ім удвох арганізоўвалі фактычна, ну, падрыхтоўку зборніка, прынамсі. Гэта, ну, шмат людзей. Ну, я разумею, што праца вялася, праца была эфектыўнай, рэзультатыўнай, ось, але тым не менш чыноўнікі, а менавіта начальнік управлення культуры гарвыканкама Марына Клепчукова уручыла вам, я так разумею, нейкая, альбо абвясціла аб тым, што з лютага у вашых паслугах гарвыканкам не
не патрэбны ваши паслугі яму. Вось, то бок усе тыя ваши намаганні, дасягненні, бо згодна нават той петыцыі, якую выклаў ваш былы намеснік, вы атрымлівалі і розныя ўзнагароды, і занесен музей на дошку гонару Могилёўскай вобласці, маса розных, так скажем, праяў павагі, да, да вашай працы, і тым не менш вось чыноўнікі так запросто кажуць вам, що да пабачэння, Алексей Батюкоў, шукайце сабе іншую працу. Вось наколькі чаканым для вас было такое апавяшчэнне аб непрацягненні контракту? Ну, вы знаете, я не могу назвать себя легким таким сопрацовником, который был постоянно, знаете, таким, только хорошие такие новины давал для своего начальства. Працоўныя пытанні ўсюды, яны ёсць, розныя погляды, зразумела, што. Вось, але, ну, калі чалавек знаходзіцца на пасадзе, незалежна ад таго, якія ў яго дасягненні былі на працягу там усяго яго кар'еры, усёй кар'еры, там працоўнага лёсу, заўсёды трэба мець на увазе, што ты можаш застацца без работы. Гэта, ну, як бы стандарт, з которого трэба пачынаць, што ты, да, вот ты тут працуеш, заўсёды май на ўвазе, што ты там, ну, не прыроста да гэтага, ты не павінен лічыць сябе вот без этого нікім. Не, ты, ну, як бы сам по сабе по-любому заставацца павінен прафесіяналам, чалавекам. Вось, то, ну, нечаканасць гэта толькі на пэўны працэнт, адпаведна ад усіх маіх чаканняў на жыццё, да, і у прынцыпе, ну так, дык так, ну ладно. А на пачатку 20-го года, конечно, не думал, что вот у меня подо мной шатается кресло, да, вот такого не было адчування, але, конечно, калі адбываліся падзеі ўжо вот выбарныя, паслявыбарныя падзеі, калі, значит, я быў пакараны за тое, што знаходзіўся на, ну, прысутнічаў, удзельнічаў у массовых мерапрыемствах, мірных акцыях, я разумеў, што да, ёсць як бы з аднаго боку тое, што гаворыць на маю карысць, але я цудоўна разумеў, што гэта гаворыць, ну там мне, там гэта гаворыць вам, гэта можа сказаць яшчэ камусьці, але ёсць людзі, которым нічто гэта не гаворыць. І адпаведна. Ну так, ну вось, напрыклад, калі мы ўжо згадалі, так не вы згадалі Давіда Олега Лісоўскага, я паглядзеў у Facebook яго рэакцыю на тое паведамленне, што вам з вами не будзе працягнуты кантракт. Вось як ён адрэагаваў, напрыклад: выканкаму пляваць і на лёс аднаго з найгодных людзей горада, і на лёс музея. Вось што вы... Дзякую, вялікі Олегу. Я, прызнацца, не сустрэў гэтага запісу. Я одно слово сабе, значыць, скапіраваў, і вось хацеў падзяліцца з вами яго рэакцыяй. Дзякую. Ну... Вось, і менавіта таму, дарэчы, што такое стаўленне, магчыма, ён прадбачыў стаўленне нашых чыноўнікаў, нашай улады і да асобных людзей, і да культуры, і да гісторыі Беларусі, і таму ён не хоча перадаваць сваю калекцыю, да, тых фотаздымкаў музею. То бок у яго вялікая калекцыя фотаздымкаў розных перыядаў гісторыі Магілёва. Яна даступная у электронным выглядзе кожнаму чалавеку, але менавіта як экспанаты Магілёў іх не мае. І ён піша, што я не хачу перадаваць на захаванне ў музей не пры гэтай уладзе, якая не можа даць ніякіх гарантый і ў кожны момант можа пачаць паліць масты. Гэта яго, я цытую яго. Цалкам разумею. Калі ён, ну, фактычна ён то разумее каштоўнасць гэтых прадметаў, ён разумее іх рэальную вартасць для гісторыі, для будучыні, для ўсёй нацыі. Ён разумее гэта, ну, абсалютна як чалавек, который іх выпакутаваў. Ён жа за кожную там змагаўся, ён кожны прадмет шукаў, ён на яго губляе не проста час і грошы, але губляе частку сябе па сутнасці. І калі гэта толькі яму будзе важна, а прыйдзе які-небудзь чалавек, которому это не будзе важна, ён скажа: ну-ка, давайте это, значит, покладем у другую папку, а зараз поставим там вот бюст, напрыклад, вот этому вот человеку вот по центру. Вот, то гэта, ну, баліць такога. Баліць такога душа. І цалкам я разумею такое стаўленне, што калі няма павагі да культуры, то з чаго вы хочаце ад людзей культуры?
Ну так. Я хочу нагадаць нашим гледачам, што мы працуем у жывым эфіры і працуе наш чат у інтэрнэце, чат нашага канала. Вы можете задаваць пытанні і Алексею Батюкову, і праваабаронцу Барысу Бухелю наконт і стану Магілёўскага музея гісторыі і стану, так скажем, тых працоўных кантрактаў, якія выкарыстоўваюцца як зброя супраць іншадумства. Калі вам абвяшчалі пра тое, што не будзе працягнуты кантракт, вось тая ж Клепчукова, ці было ёй неёмка, так скажем, на ваш погляд? Я разумею, што можа яна была як каменная сцяна, але можа была нейкая заўважаная эмоцыя у яе? Ну, вы знаете, я-то яшчэ зараз знаходжуся на пасадзе, у меня контракт канчаецца 16 лютага, і калі пасля сённяшняга эфіра я не акажуся датэрмінова вызвалены, то, в прынцыпе, я яшчэ працягваю адносіны, мы нармальна... Ну, то можам гэтае пытанне адставіць. Нармальна размаўляем, працоўныя адносіны, на прафесіянал, што тут? Нема такого, ах, я ж вас звольнил, перестаньте мне звонить. Не, ну, може, було і неёмка. Ну, я зараз нічого не скажу. Добре, тады перайду да іншага пытання. А як вы лічыце, што стала апошняй кроплей, так скажем, чыноўнікаў, кіраўнікоў выканкамаўскіх да вас, што яны прынялі рашэнне не працягваць з вами контракт? Бо вы на пачатку жніўня, там у сярэдзіне жніўня выказалі сваю нязгоду з тымі падзеямі, якія былі у Беларусі, то бок з тым гвалтам у адносінах да мірных пратэстоўцаў. Гэта зрабілі не толькі вы, але і вашы калегі. Альбо гэта ўжо пасля таго, як вы пабывалі у судзе, дзе былі пакараныя штрафамі за нібыта удзел, ці удзел у несанкцыянаваных акцыях пратэсту, дзе вы, дарэчы, я хочу нагадаць, што удзельнічалі менавіта як гісторык. Не, я і грамадзянін, і я гісторык. Грамадзянін, і я гісторык. Гістарычная, так скажем, функцыя тут, можа, была і больш значнай для вас, бо вы рабілі нейкія высновы, а не проста пратэставалі. Так, мне кажется, бо вы у першую чаргу навуковец. Ну, я все-таки выходзіў як грамадзянін, а регистрация гістарычных падзей, вы знаете, она, ну, как бы автоматично отбывается в такой ситуации, там вот регистрация, ну, и фиксация. То, что я думаю наконт, что стало апошняй кроплей, ці не апошняй, ну, я не думаю, что тут існуе вот дадзены ракурс, что вот что-то вот раптом некое дзеянне, а теперь все, звольняем. Нет, я не думаю, что так было, думаю, что по сумме и все. То вот такое накопительное некое... Ну, як там Сергей Михайлович, ну, один коллега, не буду в свой час сказал, списы на всех давно складены. Просто дошла чарга до фігурантаў спіса. Як ваш калектыў паставіўся да той навіны, што з вами не працягваюць контракт? Ну, калектыў гэта ж зрэз грамадства, да, у грамадстве розныя людзі, розныя рэакцыі на розныя падзеі, хтосьці радуецца, хтосьці там сумуе. Я скажу, что я-то что, ну вот я у твар человека бачу, я одну реакцию бачу, а ведаю, что была другая реакция. Ну, мне чамусь так імкнуцца сказать. Ну, это не заўсёды, конечно, прыгожа. Ну, не хочу на вот это допускать. Я попросил мне не показывать там, кто як на меня реагует. Ну, дошли некоторые думки, поэтому, ну, звестки, ну, ладно. А что, реакция? Яна, ну, конечно, люди, которые, значит, скажем так, ну, которые так духовно близкие, которые переживаюць, которые не саромеюцца расказваць, як яны переживаюць. Яны, значит, зараз я сёння даведаўся, збіраюць подпісы, якія ўжо зарэгістраваны ў калектыве, якія аднесеныя ў гарвыканкам, зарэгістраваны ў гарвыканкаме, чтобы спытаць, чаму не прадляюць контракт. І, ну, там ёсць шэраг супрацоўнікаў, которые подписали, но я не глядзеў спецыяльна, хто подписываў.
хто не падпісваў. Вось. Ну, конечно, а розныя рэакцыі, розныя, відавочна розныя. Да, ёсць такое. Ну, гэта, ну, кожны чалавек, разумееце, вот мы маем право на тое, каб выходить на мирные акции, и люди имеют право на то, как нас осуджать за. Ну, конечно, да. Поэтому... Кожен може мати свою думку і право її виказати. Ось, в принципі, гэта одна із мэт беларускай рэвалюцыі, так як называюць сённяшнія пады, мець магчымасць свабодна і беспакарана выказаць сваю думку. Ось. А вось такая думка, якую выказаў старшыня прэзідыума Нацыянальнай акадэміі навук Уладзімір Гусакоў. Роля навукі быць разам з уладай. Вось як вы ставіцеся да гэтай думкі як навуковец? Не, гэта не, на мою думку, гэта ненармальнае выказванне, потому что гэта адразу робіць ну, навуку лысенкаўшчынай. Тут я, як чалавек, які таксама працаваў у сферы адукацыі, вышэйшай адукацыі і займаўся адукацыяй будучых навукоўцаў, займаўся з магістрантамі, і мы спецыяльна аналізавалі тэматыку, што такое навука. Навука не можа быць у прынцыпе залежна ні ад чаго, акрамя ісціны і сумнення. Все, вот это критерии, імкнуцца да ісціны, і абавязковы крытэрый — это сумнявацца ў тым, што ты зараз маеш перад сабою. Крытычнае мысленне — галоўны крытэрый навукі. Калі яна залежыць ад чагосьці яшчэ, акрамя гэтых быць разам з уладай, крытэрыяў, все, гэта не навука. Роля навукі. Не, гэта не навука. Я буду катэгарычна настойваць, што гэта не навука, калі яна адыходзіць ад гэтых навуковых крытэрыяў, крытэрыяў научнасці, навуковасці. Ну і вернемся до той петыцыі, якую стварыў Яўген Балбераў. Ваше стаўленне да петыцыі і які плён яна можа прынесці? Я вельмі ўдзячны Яўгену. Яўген цісну руку. Вось. Але я цудоўна разумею, што гэта, ну, практычнага эфекту, якога яна намінальна павінна дасягнуць, яна для таго, каб мяне не звольнілі, да, збіраецца, яна не дасягне. А чаго яна дасягне? Ну як, ну некаторага розгаласу. Розгаласу яна дасягне, яна ўжо дасягнула шырокага резонансу. Я, прызнацца, шакіраваны, калі вы назвалі сёння тут лічбу людзей, которые падпісалі. Я адмыслова бы зайшоў, паглядзеў, колькі ўжо падпісала. Да, я правда, я ну, не разлічваю на такую шырокую падтрымку. Дзякуй вялікі усім, хто падтрымаў. Я успрымаю гэта вельмі, ну, з вялікай удзячнасцю, як Еще подписаться можно, бо я болел и... Ну, яна там месяц, здаецца, будзе размешчана. Я дакладна не ведаю, но тыдзень яна ўжо там вісіць. Ну, цяпер пераходзім да менавіта працоўных кантрактаў як зброі супраць іншадумства. Вось, Барыс, на ваш погляд, ось што такое працоўны кантракт з пункту гледжання вас як былога прафсаюзнага дзеяча і цяперашняга праваабаронцы? Как записано, контракт — это разновидность срочного трудового договора. Контракт сам по себе давно существует. И контракт вот с руководителями, первыми лицами — это обычное дело. Но то, что произошло в Беларуси, это фактически ввели как элементы крепостного права. Когда на контракт людей массовых профессий загоняют в обязательном порядке. Если не соглашаешься, тебя увольняют за отказ работать в изменивших условиях труда. Или не берут на работу. Это средство и против профсоюзов, и против людей, способ заставить их замолчать. Потому что разорвать контракт, или не продлить контракт можно без объяснения причин, то, что и произошло. Формальные поводы можно выдумать любые. Здесь вот прозвучало Баканович, его коллега. Баканович — это той да. супрацоўнік Магілёў-Хімвалакна, які таксама быў звольнены, причем звольнены без... Там есть основания и возможность, я считаю, даже выиграть дело, потому что здесь высосано все из пальца.
Потому что он был уволен до окончания контракта за виновное якобы действие. Хотя проработали как работал уже 20 лет так. И никому этого дела не было. Тут здесь же очевидно, что не продление контракта. Явно политическая мотивация. Потому что когда Алексей обратился ко мне за правовой помощью по обжалованию в областной суд уже взыскания, это административного взыскания в виде штрафа за участие за мирное участие в мирных массовых мероприятиях. Для меня уже, в общем-то, я предполагал, что такой результат будет. Потому что власти не важно, какой ты профессионал. Главное лояльность. Главная лояльность. Ну да, быть разом с владой. Да. То есть работать по принципу, чего изволите. Это является грубейшим нарушением Конституции, конституционных норм, Трудового кодекса, немножко чуть позже скажу. Вообще-то контракт вот с 20-го введен декретом Лукашенко 29 номер 29 от 26.07.99 года. Вот с тех пор у нас ввели элемент крепостного права. Ну, я ведаю, что у інших країнах нема до звичайних супрацовників, звичайних работников. Это, как говорится, только изобретение или такой для Беларуси. Потому что нигде, даже в России такого нету. Ну, так, коли чоловік працює без там розных спагнанняў, коли он профессионал своей справы. Но если тебе не понравился начальнику, по-любому, в ущерб предприятию, в ущерб интересам дела, с тобой просто не продляют контракт. Если не могут уволить так, если человек высококлассный специалист, выполняет, соблюдает трудовую дисциплину, к нему придраться невозможно, с ним просто не продляют контракт. Даже вот, как задал вопрос, чтобы наука была для улады, как разом с уладой. Да? Роль науки быть разом с уладой. С уладой, да. Но это невозможно, это работать по принципу, чего изволите. А если у человека свое мнение, истина дороже, так, человек начинает доказывать, защищать свою точку зрения, значит, ты не угоден, естественно, страдает дело. А як часто до вас звертаюцца людзі па дапамогу, каб гэтыя кантракты былі працягнутыя, калі з імі разрываюць контракт, не працягваюць іх? Дело в том, что если... И что можно зрабіць? Здесь законодательство сделано таким образом, что если не продляет контракт, имеет право не объяснять и ничего не докажешь. Ты мертвый. Вот я врач. Это рядовой врач. Работает вирусолог с ковидом. Опытная вышла на демонстрацию. Врачей не хватает, а ее увольняют. Она уже сама дважды переболела ковидом, продолжала работать. Ну, сейчас она уже безработная. Не важно, что сажают... Что не хапает працоўных рук в медицине. Что онкологов сажают, там, неврологов и прочее сажают на терапевтике, которые они забыли, не знают, что с ним делать. А опытного врача уволили. То же самое в других профессиях, это неоднократно уже ко мне обращались. Но единственное, что в нашей системе они имеют право не продлевать контракт, потому что тебе не понравился. И ничего с правового пункту гледжання зрабіць немагчыма. Здесь нет. Единственное, что как здесь сбор петиций. Ну, я хотел запытаться, яким чином громадскость и звычайные люди могут дапамагчы, ну, например, Алексею Батюкову, ці тым людям, той же самый Эдуарда Баканович, с яким разорвали контракт, альбо с кимсьці, с кем не продлили. С Бакановичем говорю, здесь будем судиться. Да. А с теми, кому не протягнули контракт, як громадскость може допомогти. Только общественными действиями, сбором подписей, мирными массовыми мероприятиями какими-то. Тому тільки притягненням уваги. Да. И показать, что это... Громадского резонансу такого. Ну, здесь еще возникает вопрос, кто придет на смену. Ну, я не специалист в этом деле, естественно, но сколько я слышал по директору нашего драмтеатра, что новый, который уровень профессиональной подготовки гораздо ниже для данного места. Есть требования, есть доказанная компетентность.
вот перечислялись заслуги. По какой причине? Какое основание было не продлять контракт? Ну, з пункту гледжання ніяких професійних якостей, напевно, не було ніякої причини не протягувати контракт. Ну, я хотів би сказати, дело в том, что, извините, дело в том, что вот в Трудовом кодексе основные права работников. Пункт 8. Не вмешательство в частную жизнь и уважение личного достоинства. Здесь политические взгляды, которые не влияют на працу. на работу, да, это никого не должно касаться. Вот. Статья 14 Трудового кодекса. Запрещение дискриминации в сфере трудовых отношений. Дискриминация, то есть ограничение в трудовых правах или получение каких-либо преимуществ в зависимости от пола, расы, национальности, социального происхождения, языка, религиозных или политических убеждений, участие или неучастие в профсоюзах или иных общественных объединениях и прочее идет иных обстоятельств, не связанных с деловыми качествами, не связанных. Если фактически идет увольнение по мотивам, не связанным с деловыми качествами, это считается в нашем Трудовом кодексе дискриминация. Ну, або, іншими словами, політичний переслід. Да. Ну, я хотів би, може, я ще раз підтримати Олексія Батюкова, сказавши таку примовку, що не місце красить чоловіка, а чоловік місце. Я думаю, що тое месца, куды прыйдзе на працу Алексей Батюкова, а зразумела, ён прыйдзе, ну, яно будзе настолькі упрыгожана гэтай персонай, што Магілёўскі музей гісторыі толькі пазайздросціць. Дякую, толькі это не Лісоўскі, а Ластовскі. Не-не-не, гэта іншы. Ну, і цяпер у мяне пытанне да вас абодвух. Вось нашы госці, да вас абодвух пытанне такое. Александр Лукашенко не так давно сказаў, што час яго правлення увойдзе ў гісторыю, это, скажем, больш да Алексея Батюкова, як эпоха стабільнасці, міра і справядлівасці. Ну, па справядлівасці больш да Барыса Бухеля. Ваша меркаванне наконт гэтага сцвярджэння, ці сапраўды ось час правлення Александра Лукашенко гэта эпоха стабільнасці, мира и справедливости у Беларуси? Ну, хотел бы сказать, что это высказывание противоречит теории управления. Есть такой принцип Челомея, соратник Сергея Королева, академик, генеральный конструктор ракетно-космических систем. И вот он вывел такой принцип, что любая сложная система работает нормально только тогда, когда ее периодически трясут. Что такое митинги, забастовки мирные? Это тряска. Поэтому даже Рузвельт в 30-е годы, когда Великая депрессия была, президент США, он отказался закручивать до конца, ему не дали капиталистам закручивать до конца все гайки, что как в Советском Союзе было. Ведь если это стабильность, это болото. Когда ничего невозможно сделать, когда нет инициативы, когда глушится на корню, когда по этому принципу, что здесь вы зачитывали, по принципу чего изволите. Ну, просто 20 с лишним лет правления Лукашенко — это упущенные годы. Ну, а что наконт справедливости? Ну, а справедливость — это субъективно. В данном случае, вот я зачитаю, статья 4 Конституции. Это грубейшее нарушение законодательства, собственного законодательства. Идет постоянно, чего я всегда пишу и в жалобах, и на людям готовлю. Вот статья 4 Конституции. Демократия в республике осуществляется на основе многообразия политических институтов, идеологий и мнений. Идеология политических партий, религиозных или иных общественных объединений, социальных групп, которые являются тоже правящая элита, не может устанавливаться качество обязательное для граждан. А у нас как раз все полностью наоборот. Есть отделы идеологии, которые навязывают единую для всех общую. Здесь грубейшее нарушение Конституции идет. Поэтому
Про справедливость, что тут можно сказать? Мое мнение, это несправедливо, потому что нарушается законодательство, нарушаются экономические принципы. Ручное управление экономикой к добру никогда не приводило. Привело к те, кто даже придерживается коммунистических взглядов. Я в свое время говорю так: почитайте последние работы товарища Ленина. Он сказал, от чего развалится Советский Союз. Точно сказал. То же самое повторяется в Беларуси. Алексей, ваше ставление до гэтага сцвярджэння менш за ўсё хочется каментировать подобное. Не, ну чаму мы можем себе позволить, гэта нічога страшнага. Я маю на увазе, што сказал, да? Добро, отмовляетесь. Ну, и я бы хотел дополнить. Вот еще есть статья 33 Конституции. Часть 1. Каждому гарантируется свобода мнений, убеждений и их свободное выражение. Никто не может, и часть 2, никто не может принужден к выражению своих убеждений или отказу от них. В данном случае, используя контрактную систему, нас принуждают к отказу от своих убеждений. То, что нарушается 35-я статья Конституции, вот это право на мирное. Вот, свобода, зачитаю, свобода собраний, митингов, уличных шествий, демонстраций, пикетирования, не нарушающих правопорядок и права других граждан, гарантируется государством. Что значит свобода? Свобода значит, государство взяло юридическое на себя обязательство не вмешиваться. Да. Порядок проведения указанных мероприятий определяется законом. Борис, ну, наконт гэтых массовых мероприятий мы уже Нет, в данном случае за что наказали Алексея? Не продлили контракт. Ну, за мирное участие. Покольки нам невядома непосредственно, что непосредственно ему вменили, так скажем, у вину, и что стало причиной. Не играет в роли официально. Официально, конечно, никто не скажет, что это по политическим и прочее. В кулуарах, да, нечего высовываться. Скажут или еще чего-то там. А здесь, и это очень удобная форма, способ контракт, просто не продлевают. Они ничего могут не сказать. Да. Могут смотреть в глаза, могут прятать глаза. Просто не продлевают контракт и все. Но это очевидно, для всех понятно. Ну, падышоўшы до конца нашей перадачы, хочу все ж таки со своего боку прокомментовать и сцвярджэнне Александра Лукашенко, бо я абсолютно не згодны, что у нас есть некая справедливость у Беларуси, хутчэй за ўсё яе няма. И сведчаннем тому вось гэтыя працоўныя контракты, якія не працягваюцца, якія ўвогуле існуюць, а потым не працягваюцца з апанентамі цяперашняй улады. Бо калі б у нас была справядлівасць, за выказванне сваёй думкі у нас бы людзі не выкідваліся на вуліцу. Вось. Але як ёсць, так ёсць. Што будзе далей, ну, нам па меншай меры невядома. Вось на гэтай крыху сумнай ноце я хотел бы закончыць нашу перадачу. Дзякуй вялікі, Алексей, што прыйшлі до нас. Дзякуй і вам, Борис, што прыйшлі, пракаментавалі, далі свае ацэнкі. Ну і дзякуй усім гледачам, якія знайшлі час паглядзець нашу перадачу. Усяго вам добрага.